Памятаеце, некалі Беларусь удзельнічала ў Еўрабачанні і часам нават паказвала там неблагія вынікі. Дык вось, сёння будзе ностальгічны выпуск. Я прынёс вам усе выступы Беларусі на Еўрабачанні, ад найгоршага да найлепшага. Абавязкова даглядзіце да канца і даведаецеся, каго я паставіў на першы радок. А яшчэ там будзе конкурс. Таму глядзіце уважліва, будзе шмат цікавага. Беларусь удзельнічала ў Еўрабачанні 16 разоў. 16 артыстаў спрабавалі пракрычаць на ўсю Еўропу пра Беларусь. Ну і яшчэ адзін з Нарвегіі. І сёння будзе самы аб'ектыўны і неперадузяты рэйтынг. Глядзіце уважліва. Пачынаем з самага дна. У гэтым нумары было цудоўна літаральна ўсё. І ніжні брэйк у выкананні Паліны, і аранжыроўка, спісаная з класічных запісаў Run DMC, і інтанацыі такія, нібыта ты прагуляўся ў Барысаве па залінейным раёне без сігарэт у кішэні. Сур'ёзна. Апошні раз я адчуваў такую небяспеку толькі калі два гопнікі таўклі мне ў галаву нагамі за тое, што паглядзеў не ў той бок. Але своеасаблівы шарм іміджу Алёны надавала экстравагантная прычоска, якая цудоўна пераклікалася з класічным савецкім мюзіклам. Смолава самааддана танцавала ўвесь шчодры хранаметраж у 3 хвіліны, а ў фінале выканала забаронены прыём супергеройскага кіно. Еўропа гэты перформанс не зацаніла. І Паліна паехала лупіць дипфейкі з Полом Маккартні і штурмаваць Расію. На жаль, у яе не атрымалася. Дзяўчынка Насця аднойчы выгодна схадзіла на прэзідэнцкую тусоўку, пасля якой зрабілася фаварыткай беларускага адбору на Еўрабачанне. Пісаць для яе узяўся Яўген Алейнік, вядомы сваімі хітамі «Любімую не аддаюць» і вось гэтага. Але з Віннікавай у Алейніка здарыўся 100% мэч. Яўген напісаў наўмысны шэдэўр «Born in Белараша», які худзенька давялося перапісваць. Нават калі не звяртаць увагі на словы гэтага маніфесту, кідаецца ў вочы пэўны характэрны кампазітарскі почерк. Быццам ты трапіў на конкурс самадзейнасці кірпічнага заводу і за табой закрылі дзверы. Песня давялося хуценька мяняць, але лепш не стала. Магчыма, справа ў таленце Віннікавай, магчыма, у здольнасцях Алейніка, але хутчэй за ўсё спрацавалі абодва складнікі. Гучна распавесці пра Беларусь на ўсю Еўропу не атрымалася. Не, гучна сапраўды было, але гучна так, як вось у гэтым відэа. Анжаліка паехала на Еўрабачанне ўжо ў статусе каўбаснай каралевы, і беларуская дзяржаўная прэса асвятляла гэтую падзею максимально широка. Активная подготовка уже началась. Занятия по вокалу, тренажерный зал, салоны модной одежды, работа с композиторами. Каждый день Анжелики расписан по минутам. Прыгажунька Ліка Ялінская набралася тыповага маскоўскага форсу, завяла прыемнае знаёмства з Кіркоравым і выскачыла на еўрапейскую сцэну з хітом у лепшых традыцыях гей-дыска пад назвай «Love Me Tonight». У ім было дрэнна ўсё. І песня, і выкананне, і дэкарацыі, і грошы, якія пайшлі на ўсё гэтае хараство. Калі ўявіць гэтую песню каўбасой, то, напэўна, гэта быў бы сальцісон. Але не свойскі, а пакупны.
смак гэтага сальцісону Еўропа адчула вельмі выразна і запхала Анжаліку ажно на 13-й радок у паўфінале. Анжаліка, канешне, сказала, што гэта рашэнне палітычнае. Але давайте звернемся да палітычнага аспекту конкурса Еўрабачання. Якія цяпер у каго пытанні? Задавайце іх у каментарах, шановныя эксперты. Ніколі, чуеце мяне? Ніколі не майце ніякіх спраў з дробышам. Чаму? Па-першае, вось чаму. Дробыш! Сасі уебеш! А па-другое, аднойчы вы самі не заўважыце, як з вамі здарыцца гэта. Гамяльчанін Саша Іваноў лупіў у сваім гомелі олдскульны ракешнік і нікога не чапаў. Але аднойчы трапіўся на вочы дробышу, і той вырашыў зрабіць Сашы зорку. У выніку здарылася ўся гэтая гісторыя з ваўкамі. Такое натуральным чынам адбілася на кволай падлеткавай псіхіцы, і Іваноў паказаў на Еўрабачанні вялы, няўцямны перформанс. Яму Панаму накідалі троху больш балаў, чым Анжаліцы Агурбаш. Але ў фінал ён все адно не трапіў. Ну проста параўнайце песню «Help You Fly» з выступам Джамалы, і ўсё адразу зразумееце. Але што ў выніку? Назад у гаражны рок-н-рол пасля такога дарогі ўжо не было. А на вялікую сцэну гэтага голага з ваўкамі таксама ніхто не пусціць. Яшчэ раз паўтараю. Убачыце дробыша, хуценька бяжыце, бо наступным разам могуць быць уже барсукі, коні ці карова пад быка. Аляксеев заляцеў на беларускі адбор як запрошаная зорка і нарабіў нямала шуму сваімі белымі зубамі і вакальнымі здольнасцямі. Але да зубоў рэальна нуль пытанняў, іх зрабілі якасна. А вось з вакалам у Мікіты была сапраўдная бяда, і такое імплантамі не выпраўляецца. Але халера з ім. Можна браць не вакалам, а харызмай. Вось гэтыя рабята не дадуць мне схлусіць. Што праўда, і тут у Аляксеева здарылася праблема. Яе вырашылі маскіраваць шоу, але шоу атрымалася дужа спецыфічнае. Настолькі, што я адразу ўзгадаў, як аднойчы пераглядаў вяселле стрыечнага брата на ВХС-касеце. Магчыма, такія адчуванні былі не толькі ў мяне, таму перформанс Аляксеева ацанілі максімальна нізка. Былі нават размовы пра тое, што гэта афіцыйна найгоршы выступ Беларусі на Еўрабачанні. Я, Паліна Смолава і Пол Маккартні ў гэта не верым і працягваем настойваць на песні «Мам». Ну і вось вам яшчэ адзін доказ уплыву дробыша на кволую дзіцячую псіхіку. Гісторыя такая. Была дзяўчынка Зіна, удзельнічала ў конкурсах, марыла пра кар'еру спявачкі. І мара яе была светлая і цнатлівая. І вось у выніку за прадзюсаванне дзяўчынкі ўзяўся дробыш. Нагадаю. Дробыш! Сасі у выніку на Еўрабачанні Зіна паехала ў белых батфортах да вушэй і нарабіла там такога, што мой дзед яе пугай ксціў. Што праўда, з павагі да ўзросту ці проста ад вялікага жалю дзяўчынку пусцілі ў гэтых батфортах яшчэ і ў фінал. Зіна хаатычна раскідвала там ногі, крычала так, што вушы закладвала. А ў выніку апынулася на 24-м месцы ў фінале і паехала дадому. Але вы ж памятаеце, што дробышаўскія траўмы не праходзяць проста так. Зіна пераўтварылася ў Зіну Блэс і выступае за сваім хітом «White Fashion Killa» на важных дзяржаўных мерапрыемствах. Вы превысили лимит стиля. Ідэальная ролевая мадэль для ікон стылю Наталлі Качанавай, Ірыны Дрыгі і Надзеі Каткавец. Бачу, як яны флексяць пад хіты Зінаіды ў сваіх утульных апартаментах у Драздах.
Руслан Аляхно здарыўся з беларускім еўрабачаннем пасля гераічнага поспеху іншага беларуса Дзімы Калдуна. Выбіралі Аляхно па прынцыпе народнасці. Ён перамог у нейкім расійскім конкурсе пад назвай «Народны артыст» і аўтаматычна стаў вялікай зоркай у Беларусі. Нет второй такой в мире, как ты. Аляхно сапраўды ствараў уражанне беларускага народнага артыста. Прыгожа разводзіў рукой, нібы правярае, ці саспела жыта. Тупацеў правай нагой у скураных штанах. І нават сям-там дэманстраваў цуды харэаграфічнага мастацтва. Але на самой справе з захапляльнага ў нумары былі хіба толькі дэкальтэ дзяўчат з балету і ўпэўнены ўсходнееўрапейскі акцэнт Аляхно. У выніку Руслан атрымаў усяго толькі 27 балаў у паўфінале і паехаў да хаты. Там ён дагэтуль працуе па інерцыі на падмурку той перамогі ў расійскім конкурсе і ўпэўнена спявае дрэнныя песні дрэнных аўтараў. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Першая спроба Беларусі заваяваць еўрапейскую аўдыторыю апынулася фіяска. На конкурс у Стамбул паехалі барысаўчане Александра і Канстанцін з песняй «Май Галілео». Цяпер гэты перформанс мае хіба што гістарычную каштоўнасць. Канстанцін прыгожа круціць гітару, нібы зараз аформіць соло ў стылі Даймбега Даррела. Александра натхняльна касплеіць Долорес О'Риордан. Ну і немагчыма не звярнуць увагу на мужчын на бэк-вакале. Тут можна заўважыць зусім малодзенькага Пецю Елфімова, былога кіраўніка песняроў, а цяпер палітычнага эксперта Вячаслава Шарапова і яшчэ нейкага дзядзьку ў вельмі стыльным гарнітуры. Глядзець гэты нумар суцэльнае задавальненне. Але, на жаль, Еўропа не зацаніла цнатлівую спробу Беларусі гучна заявіць пра сябе. Александр і Канстанцін атрымалі толькі 10 балаў у паўфінале і паляцелі назад у Мінск. Спадзяюся, хаця б не Белавіяй, а Turkish Airlines. Сам Пеця Елфімаў таксама зрабіў спробу паехаць на еўрабачанне. І нават паехаў. Не ведаю, навошта гэта яму было. Магчыма, хацеў прыцягнуць увагу еўрапейскай публікі да свайго выканання кавераў на Deep Purple. See the blind man shooting at the world, bullets flying, all taking toll. Магчыма, справа ў амбіцыях спевака, але паехаў ён на конкурс з песняй з даволі салідным псіхалагічным узростам. Нумар у Елфімова быў не тое, каб багаты, але свой след у гісторыі ён пакінуў. Паглядзіце, напрыклад, як пан Сав'ян капіруе гітарыста з нумара Пятра. Неверагоднае падабенства. Сам Петя выйшаў у вобразе рок-зоркі з распахнутай на грудзях кашулі і спяваў амаль бездакорна, але некаторыя дэталі ўсё роўна выдавалі ў спеваку сталага ўдзельніка славянскага базара. Галоўнае, што кайфанула сама каманда Пятра. Зацаніце, як каўбасіць бэк-вакаліста. Ацанілі перформанс вельмі нізка. 25 балаў у паўфінале і выніковае 13-е месца. Беларускі Бруно Марс і беларуская Ванеса Мэй паехалі на еўрабачанне разам. І гэта было дастаткова дзіўна. Ну проста таму, што вайб артыстаў абсалютна не спалучаўся паміж сабой.
Праўда, песня ў іх была непаганая, і яны вырашылі рабіць стаўку на яе, а не на шоу. Ну, ці проста бульба ў той год не ўрадзіла. У любым выпадку было няблага. Юзары добра спяваў. Tell me where I belong. I've been trying for so long. Маймуна забацала нішто сабе соло на скрыпцы. Падавалася, што вось зараз дакладна мусім апынуцца ў фінале, але цуда не здарылася. Толькі 12е месца ў паўфінале конкурсу ў Вене і выніковая перамога са шведам Монсам Сельмерлёвым. Чаму так здарылася, сказаць складана. Магчыма, усе тады былі дужа натхнёныя леташняй перамогай Канчыты Вурст і жадалі нечага такога за генчыкам. А магчыма, сапраўды не ўрадзіла бульба. У любым выпадку, 7-я пазіцыя ў рэйтынгу Міністэрства культуры таксама крутое дасягненне, ребяты. Хлопцы з Light Sound паехалі на Еўрабачанне пасля магутнага скандалу. Тады яшчэ не было фенаменальных адбораў для ўсіх жадаючых. Дуй на меня, дуй, дуй на меня, дуй, дуй на меня, дуй, мне жарко. І артысты траплялі на конкурс праз Еўрафест. Там сядзела сапраўднае журы і выстаўляла спевакам нейкія балы. А пасля гэтыя балы выкідвалі ў сметніцу і на Еўрабачанне дасылалі каго трэба. У той год кім трэба была Алёна Ланская. Але нешта пайшло не так, і гурт Light Sound пачаў скандаліць. Так гучна, што было чуваць ажно ў рэзідэнцыі Лукашэнкі. Той сказаў, што хлопцы пацярпелі несправядліва. І Ланская, што характэрна, таксама. А яшчэ сказаў, каб ехалі Light Sound. І тыя паехалі. Нават папрацавалі са знакамітым на ўвесь свет грэкам Дзімітрасам Кантапуласам, пра якога вы дакладна чулі. І павязлі на конкурс у Баку песню «We are the heroes». Трэба сказаць, што песня была непаганая. Псавалі яе хіба што толькі самі хлопцы. Але гэта, канешне, справа густу. Ну і не тое, каб беларуская дэлегацыя была дужа рада ўдзелу Light Sound. Таму атмасферка ў камандзе была, што трэба. Рабята сваё адспявалі. Занялі 16е месца ў паўфінале і паехалі залізваць свае псіхалагічныя траўмы. Парадаксальны гурт, які нарадзіўся для Еўрабачання і адразу пасля яго памёр. Сабіралі яго з удзельнікаў тэлеконкурсу, пра якіх вы дакладна ведаеце і памятаеце дагэтуль. Вось яны. Алёна Карповіч, Нінель Карповіч, Юлія Шишко, Арцём Міхаленка і Егеазар Фарашан. Як бачыце, сапраўдныя суперзоркі беларускага шоу-бізу. Песню для іх пісаў Максім Фадзеев, што ўжо няблага, таму што не дробыш. Дробыш! Сасі у У выніку атрымалася балада, якую можна пачуць на кожнай з 3 летніх змен у піянерскім лагеры Зубронак ці на дзіцячым конкурсе «Вясёлыя ноткі» ў Барысаўскім доме культуры. Там такое любяць. Квінтэту на піяніна падыгрываў мэтр Роберт Уэллс. Калі ніколі пра яго не чулі, то ён вельмі знакаміты ў Швецыі па музычных складанках Rhapsody in Rock. Балада «Butterflies» была настолькі тужлівая, што ўсю гэтую брыгаду нечакана пусцілі ў фінал конкурсу. А ўжо там яны занялі пачэсны 24-й радок, бо ім накідалі толькі 18 балаў. А вам як? А вось у 2013 годзе нарэшце на Еўрабачанне паехала Алёна Ланская. У яе быў дадатковы год на трэніроўкі з харэографам і выкладчыкам англійскай мовы. І яна скарысталася гэтай магчымасцю. Кажуць, песню «Салео» Алёна запісвала ажно ў Эйбі Роуд. А яшчэ па іроніі лёсу так называлася дочка шакуцінскага Амкадору, а Шакуцін Ланскую вельмі любіў і спансіраваў. Ну, каб уже не трывожыць вас светскай хронікай, пакажу сам нумар.
На Алёне была такая сукенка, што сталічныя ідэолагі б ніколі ў жыцці не выдалі б ёй гастрольку ў палац рэспублікі. Бо калі яна вырушыла сцёгнамі, было відаць тое, што публіка ў партэры ўспрыняла б адназначна, асабліва пасля каньяку ў буфеце. Ланскую прыгожа нафарбавалі, каб пазбавіць магілёўскага адцення колеру скуры, натрэніравалі з харэографам і нават зрабілі ёй прыстойны акцэнт. Усё разам спрацавала. Алёна выскачыла са сваім сельскагаспадарчым продакт-плэсментам у фінал і зноў станцавала ўжо там, але гэтым разам не атрымалася ўразіць ні журы, ні гледачоў. 16е месца і вяртанне ў зону камфорта на славяначцы і дажынках. Ніколі не думаў, што гэта скажу, але аднойчы Юра Вашчук напісаў нармальную песню. Яна сапраўды была нішто сабе і выглядала на конкурсе максімальна непагана. Гэтая полька-бздушка анекдот пра чызкейк нарэшце была жартаўлівай, нават гарэзлівай. Нібыта Беларусь пазбавілася ад усіх сваіх правінцыйных комплексаў. Ну і Вашчук пад творчым псеўданімам Тэо нібыта кайфаваў на сцэне і выдаў неблагі перформанс. Грошай на нумар не было, але ён і не спатрэбіўся. Проста купілі прыстойны чорны гарнітур і звадзілі Юру ў модны барбершоп. Вынік яму так спадабаўся, што з таго часу фрызуру ён ужо не мяняе. З песняй тое самае. Чызкейк стаў для Вашчука персанальным гатэлем Каліфорнія, і ён дагэтуль лётае з ім па важных дзяржаўных мерапрыемствах і цёгае за сабой не менш таленавітую Вольгу Рыжыкаву ў якасці прыемнага бонуса. Але вернемся на Еўрабачанне. Там Вашчук заняў ажно 5е месца ў паўфінале і прызямліўся на 16е ў выніку. Класны вынік для чалавека, які ўсё астатняе жыццё правядзе на дажынках. Гэтую песню напісаў Філіп Кіркораў, таму толькі 2е месца. Ну сур'ёзна, прынцыпіяльная справа, можаце нават не спрачацца. Але фактычна гэта самы паспяховы выступ Беларусі на Еўрабачанні. Тут сышлося шмат фактараў. На хвалі папулярнасці Дзімы Білана на сцэну выскачыў беларускі хлопец Дзіма Калдун. З такім прозвішчам рабіць кар'еру даволі выгодна. Да таго ж Калдун прайшоў фабрыку зорак нумар 6 і застаўся жывы. Паехаў ён з песняй «Work Your Magic», якую Кіркораў напісаў для сябе, але вырашыў падзяліцца з сяброўскай краінай. І ў выніку блакітныя вочы Калдуна нарабілі дзелоў у Хельсінкі. Калдун стартануў адразу з 4-га радка ў паўфінале і набраў там ажно 176 балаў. Ні адзін з беларускіх удзельнікаў не пераваліў нават за сотню. А ўжо ў фінале Дзіма заняў 6е месца. Вышэй за яго былі толькі Балгарыя, Турцыя, Расія, Украіна і Сербія. Вось вам песня пераможца. Калдун пасля яшчэ даволі паспяхова выступаў там у сябе ў Расіі і працягвае займацца гэтым і цяпер. Харошы быў хлопец. Шкада, што так атрымалася. Пачаць трэба з таго, што Наві Бэнд — гэта адзіныя беларускія ўдзельнікі Еўрабачання, якія заспявалі на конкурсе па-беларуску. Так, да гэтага і пасля гэтага была выключна англійская мова, ці спроба яе артыкуляваць. Ужо за гэта рабят можна паставіць у гэтым рэйтынгу максімальна высока. Ребята паехалі на конкурс з песняй «Гісторыя майго жыцця», пяшчотнай, але дынамічнай кампазіцыяй, якая ў самых пікавых момантах пераходзіла ў баявы покліч сапраўднага беларуса. Можна лёгка сабе ўявіць таксіста, які крычыць яго і едзе на чырвонае святло. Ці прараба на будоўлі, які камандуе брыгадзе роўна класці кірпіч. Ці пауэр-метал кавер ад металістаў з Маларыты.
Карацей, універсальная песня, у якой была харызма. Харызму, што, праўда, троху высмактала з наві-бэнд беларускай дэлегацыя конкурсу. Але нават гэта не перашкодзіла Арцёму ды Ксюшы трапіць у фінал і там ужо скончыць свой шлях шмат пакутнікаў на 17-м радку. Ну што, як вам мой рэйтынг? Ці з усімі месцамі пагадзіцеся? Пішыце свае варыянты ў каментарах, а яшчэ давайце рабіць прагнозы на пераможцаў сёлетняга Еўрабачання. У каго атрымаецца самы дакладны, атрымае ад мяне фірмовы мерч Міністэрства сепультуры. Зацаніце, якая прыгажосць. Пішыце свае варыянты ў каментах, а раніцай пасля фіналу падаб'ем вынікі. Ну і чакаем вяртання вольнай Беларусі на Еўрабачанне. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А ў наступную нядзелю я прынесу вам яшчэ адно цікавае відэа пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве! Ha ha ha!